ТВ Ной прадстаўляе допісы з экватару. Я адчуваю вялікую ўдзячнасць, калі бываю тут, на магіле Віцэнта Янды, а вянок усклала ад імя ўсіх, хто ведаў гэтага чалавека, ад яго сяброў і сям'і, яго памочнікаў, суседзяў па Траяновіцы. Цешуся і з таго, што мы маем магчымасць павандраваць па тых краях, дзе Віцэнт так шмат і актыўна працаваў, за магчымасць зразумець выпрабаванні і цяжкасці жыцця ў тропіках. Шчасліва і таму, што жыў чалавек, які да самага канца быў адданы сваёй справе. Эльпан 23 сакавіка 1933 года. Улюбёныя мае філантропы, сардэчна вітаю вас, свайго місіянерскага падарожжа, і з усёй глыбіні душы дзякую за дасланы мне вамі ліст. 8 лістапада 1931 года я высадзіўся на беразе Эквадора у порце Ла Лібертат. Нас падзяляе вельмі вялікая адлегласць, больш за 30 000 кіламетраў. Відовішча яркага, пышнага, маляўнічага экватарыяльнага дажджавога лесу у спалучэнні з абмываючым сонечным святлом проста зачароўвае. Квітнеючыя расліны, ласкавыя песні птушак, буйства фарбаў, дзіўныя жывёліны і ядавітыя змеі. Вільготная атмасфера, вялікія перапады высокіх і нізкіх тэмператур, смяротна небяспечныя для еўрапейцаў, але спрыяючыя здароўю людзей з тутэйшага племені Шуары. Я шмат разоў трапляў у небяспечныя сітуацыі, але кожны раз великадушны Бог нейкім цудам вызваляў мяне з іх. А дзякуючы Богу, я амаль заўсёды здаровы і не надта ўжо бедны, калі параўнаць маё становішча са становішчам нашага айца Дона Боска. ¿El padre José está aquí? Sí, sí. Жыццё дызаў падаецца нам суровым і цяжкім, вельмі цяжкім. Яны дзеці прыроды, дзеці дажджавых лясоў. А жывуць у гэтых лясах ад моманту нараджэння і здаўна. Мы ведаем, што жыць у лесе цяжка, або прывучаны да жыцця вясковага на зямлі вельмі нялёгка. А даводзіцца шмат і цяжка працаваць, і праца тая надзвычай стомная. Таму дызы упартыя, яны мусяць процістаяць рэальнасці, бо прырода тут зусім не пяшчотная, і трэба неяк выжываць, карыстаючыся толькі з таго, што маеш. Часам і паляванне бывае няўдалым, і дажджы праліўныя нішчаць пасевы, да таго ж тут надарыўся і жудасны землятрус. А вось бачыце, жыццё тут сапраўды цяжкае, людзі суровыя, ды і сэрцы цвёрдыя. Нават ласка Божая не надта лёгка змягчае іх сэрцы, і евангельскі заклік палюбіць ворага пранікае ў іх з вялікай цяжкасцю, або на тое, каб ён укараніўся, патрэбны доўгія гады. Гэта працэс нялёгкі. Такая яна праца місіянераў. Праца з мясцовым насельніцтвам, служба дзеля племені Шуары. Віцэнт Янда, салезіянскі каад'ютар, нястомна частаваў нас цудоўнымі гісторыямі, расказваў іх штоноч, а мы сядзелі вакол яго і былі шчаслівыя.
Твар яго ніколі не пакідала ўсмешка, а яго добры настрой быў вельмі заразлівым. Віцэнт Янда, салезіянскі каад'ютар, просты, сарамлівы, сумленны чалавек, ганаровы каад'ютар. То былі цяжкія хвіліны, цяжкія гады. А мы не мелі ні дарог, ні электрычнасці, толькі свечкі ды масляныя лямпы. А мелася сцяжына праз лес, але ад Куэнкі да Савія-да-Лора хады па ёй быў цэлы дзень, а далей ад Савія-да-Лора да Мендесу яшчэ 3 дні. Добры конь мог завесці за паўдня. Потым ад Мендесу да Сукуа трэба было ехаць 2 дні вершкі, а ад Сукуа сюды назад яшчэ цэлы дзень з ранку да ночы. Цяжкія былі часы. Takže to byly těžké chvíle.